Гэты мікрараён з некалькіх шматпавярховак у аграграду Рыцка з'явіўся зусім нядаўна. Мясцовыя ўлады яшчэ нават не далі яму назву. Між тым, сёння ў гэтых дамах пражываюць каля 600 чалавек. У асноўным гэта маладыя сем'і з дзецьмі. З улікам таго, што бліжэйшая крама знаходзіцца прыкладна ў 1,5 кіламетрах, набыццё тавараў, нават першай неабходнасці, часта выклікала праблемы. Вот хлебная прадукцыя і малочная – это первая неабходимасць для них. Или хадзіць далеко туда, в те магазины, а здесь бліжэйшы, как бы очень хорошо, что открыли, и к празднику им тоже уже покупателей было очень много. На открытие новой крамы Аблспажусоюза запросили прадстаўнікоў галіны з усёй вобласці. По сутнасці, гэты магазин – узор того, як можна гандляваць у сучасных умовах жорсткай конкуренции. Ставка на айчынную продукцию. Яе у ассортименте каля 80%. Плюс продукция уласнай вытворчасці. Гэта таксама дазваляе зніжаць цены. Менавіта гэты фактор зараз бадай галоўна складаючая запатрабаванасці крамы у мясцовага насельніцтва. З гэтай нагоды пастаянныя акцыі по продажу продуктаў па зніжаных цэнах. Абяцаюць, будзе танней, чым у конкурентаў. В этом предприятии представлено более 70 наименований продукции именно по сниженным ценам по акциям. Мы моніторым другія прадпрыемствы і стараемся, щоб нашы цэны былі ніжэй, щоб нам шоў пакупаць. Управленне Аблспажусаюза перакананы, адкрыццё крам крокавай даступнасці павінна стаць стратэгічным накірункам. Тым больш, што менавіта па гэтым шляху сёння ідуць усе буйныя гандлёвыя сеткі, у тым ліку ў еўрапейскіх мегаполісах. Пры пастаяннай занятасці далёка не кожны аддае перавагу супермаркетам, якія часта знаходзяцца далёка ад дома, пры тым, што асноўныя прадукты харчавання патрэбны кожны дзень. Ёсць тавары так называемыя першай неабходнасці, когда человеку нужно купить там буханку хлеба, бутылку молока, там пакет сахара, килограмм сахара и так далее. Когда за таким минимальным набором товаров нет необходимости ехать куда-то в какое-то крупное торговое предприятие, типа супермаркет или гипермаркет. Поэтому люди с удовольствием пользуются вот услугами таких небольших предприятий торговли. Олеся Сюрова, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадио, компания «Гомель».